Добрый вечер, шановне господарство. Сёння пятница, 3 красавіка, і у нас, як звычайна, вечаровая палітычная праграма. І сёння у нас в гасцях знакаміты, без перабольшвання магу сказаць, былы палітвязень Юрась Зянковіч, юрыст, чалавек, які прайшоў праз турму, добра ведае цану палітычным рашэнням не толькі ў тэорыі, а і на ўласным досведзе. Ось, ну, у якасці дэталі хочу дадаць, што у канцлагера Лукашенка ён страціў 50 кілаграм вагі, аб'яўляў галадоўку. І я думаю, што сёння у нас атрымаецца простая размова, без лішняй дыпламатыі. Я адсочваю Facebook Юрася, глядзеў яго двубой, інтэрв'ю, двубой з Лібейска, і мне, шчыра кажучы, цікава, чаму менавіта ён, чалавек з такой біяграфіяй, ідзе ў каардынацыйную раду, у структуру, якая не толькі, на мой погляд, сябе цалкам дыскрэдытавала, і не толькі праз Мельнікаву, да, вось, і такой няма у беларусаў, уже это маё асабістае меркаванне, і ніякага даверу. Вось, ён ідзе, Юрась Зянковіч ідзе са спісам беларусы дзеяння, і сёння паспрабуем зразумець галоўнае, у чым тут практычны сэнс, каго Юрась Зянковіч хоча прадстаўляць і што канкрэтна збіраецца там змяніць. Юрась, добрый вечар, у вас раніца. Добрый вечар, Сергей, дзякуй вялікі за запрашэнне на гэты стрым. Вітаю шановных слухачоў, гледачоў. Вельмі рада тут знаходзіцца. Ну і пагаворам пра тое, пра што Сергей толькі што анансаваў. Я толькі у вас хачу для пачатку запытацца, я заўсёды пытаюся у былых палітзняволеных. Вы, правда, давно выйшлі, уже амаль год, 13 месяцаў. Скажите, калі ласка, на ваш погляд, вы разабраліся ў палітычных плынях нашага беларускага замежжа? Вы, понимаете, про что я пытаюсь? Вы отдаете себе отчет в том, что происходит в белорусской политике, как можно ее так назвать, замежа? Я удакладняю просто. Сергей, каб разобраться з тым, што адбываецца ў беларускай палітыцы, асабліва ў палітыцы замежжа, не хопіць скрыні гарэлкі. А я пакуль скрыню гарэлкі не выпіў. Ну, але нейкае ўяўленне, безумоўна, атрымаў. Хорошо, я зараз погляжу комментарии, как нас шутно. Опять звук дрожит, что такое? Сябры, напишите, калі ласка, як звук, все павяралі, было все цудоўна. Ось, но мы пакуль што пачнем, пішыце, калі ласка, па ходу. Юрась, у шматлікіх беларусаў сёння ёсць сумнеў, што каардынацыйная рада гэта рэальная палітычная пляцоўка. Шмат хто беларусаў асамляе яе проста з внутренняй тусовкай, там, дзе прамаўляюцца гучныя заявы, якая не мае ўплыва, скандалы, канфлікты. Чаму вы лічыце, пражыўшы амаль год пасля турмы, што гэтая структура яшчэ вартая удзелу і увагі менавіта вашых? Ну, Сергей, калі мы гаворым пра тое, што людзі расчараваныя, я цалкам разумею іх эмоцыі, безумоўна, салідарызуюся з імі. Сапраўды, што каардынацыйная рада 2, каардынацыйная рада 3, я ўжо не кажу пра каардынацыйную раду 1, магла б зрабіць нашмат больш, чым было зроблена. Але давайте скажем шчыра, што каардынацыйная рада гэта ў першую чаргу людзі. І в залежнасці ад таго, якія людзі там будуць удзельнічаць у каардынацыйнай радзе,
Ну, такая і рада будзе. Калі будуць удзельнічаць людзі, якія туды прыйшлі выканаць пэўны рытуал, паказаць сваю апазіцыйнасць, ці вырашыць нейкія свае асабістыя інтарэсы, тады, безумоўна, будзе і такая каардынацыйная рада. Яна будзе далей займацца рытуальнай палітыкай замест канкрэтнай дзейнасці і будзе пераважна займацца дзеляжом і распілам грантавых сродкаў. А калі в координаційну раду прийдуть інші люди, які ставлять собі на меті конкретні зміни у політиці, конкретні зміни в Білорусі і конкретні зміни у регіоні Східної Європи, то я думаю, що і виники будуть інші. Конечно, не все залежит от людей, часто это залежит от Бога, от вышэйшых силаў. Ну, але маем тое, што маем, і будзем проста спрабаваць рабіць тое, што магчыма у тых умовах, якія існуюць, в якіх мы вымушаны все дзейнічаць. Ну, а калі мы гаворым пра каардынацыйную раду і пра тое, што яна неэфектыўная, ну, Сергей, гэта, здаецца, я павінен вам прад'яўляць прэтэнзіі, а не за гэта. Гэта вы былі... А я вам претензий никаких не предъявляю. Я просто могу вам задекларовать, что там нічога зрабіць, ну, наприклад, я, наприклад, нічога зрабіць там не мог. Хотя у меня там были идеи, там я нешта прасоўваў, там по Машэнскаму, там нічога немагчыма зрабіць, тому что не для того гэта рада стваралася, каб яна могла мець уплыў на наши дэмсілы, на той же там НАУ, напрыклад, і на ОБК, на Тихановскую. Не, это просто такая декоративная пляцоўка, там, где руліць Латушка, там большасць у яго чальцов, фракцыі, там 28 чалавек, яны то, што трэба, там прасоўваюць свои інтарэсы там по Венесуэле, по Чернобылю, по всяму чаму завгодна, толькі ніякіх няма як бы ні вынікаў, нічога такого плённага для людзей. Вось. Таму ну, я калі можна отрефлектую на гэта. Да, конечно. Я гаварыў, тым ліку, з людзьмі, якія выходзяць в координацыйную раду, з фракцыі Латушкі, ну і іх аргумент такі: хлопцы, трэба было выйграваць выбары. Ведаеце, шчыра кажучы, в гэтай сітуацыі гэты аргумент слушны. Координацыйная рада такая, які склад быў абраны, так як людзі прагаласавалі, тыя, што пайшлі галасаваць, за каго яны прагаласавалі, такі вынік і атрымалі. Вось. А што да цяжкасці працы ў апазіцыі, ведаеце, Сергей, у мяне быў досвед 4 гады. Я быў дэпутатам в 2 мясцовых саветах, у Мінскім раённым і ў Ждановецкім сельскім саветах. Ну і там я быў адзіным дэпутатам апазіцыі. І я афіцыйна абіраўся ад партыі БНФ, вось, быў абраны і там. І пры тое, што зусім немагчыма нічога зрабіць, я павінен паспрашацца. Это просто пытанне умення і жадання нешта змяніць. Гэта не значыць, што можна прапіхнуць любое пытанне праз координацыйную раду, дзе вы ў меншасці, ці праз мясцовыя саветы, дзе вы ў меншасці, але на пэўнай ступені можна і трэба размаўляць з прадстаўнікамі большасці, тлумачыць, націскаць, пераконваць, і пэўныя рэчы тады можна вырашыць, нават такія, якія здаваліся б немагчымыя. Ну, окей. А як вы лічыце, ось менавіта сёння координацыйная рада, яна жыве беларускім інтарэсам, ну, беларускасцю, нацыянальнымі рэчамі, ці ўсё ж такі логікай грантаў, донараў і гранцкай палітыкі? Сергей, я не пришел сюды выступать адвокатом координацыйнай рады 3, 2 ці 1, любой інший. Я не хочу абараняць тое, што там робіцца. Гэта няхай тыя, хто там удзельнічалі ў гэтым, няхай яны адкажуць перад сваімі выбаршчыкамі, і у нас праз месяц, праз паўтара будзе якраз магчымасць адказаць на гэтае пытанне і пайсці даць ацэнку ім. Вось. Я прапаную ўсё ж такі, можа, больш пагаварыць пра тое, што можна і трэба рабіць у будучыні, а не пра тое, што было раней.
Мне здаецца, гэта ўвогуле праблема беларускай палітыкі, што мы вельмі шмат сканцэнтраваныя на тым, што было раней, і вельмі мала гаворам про тое, што будзе ў будучыні. І ну, можа, я беру на сабе крышку смеласць, але мне здаецца, на пэўнай ступені гэта таму, што людзей, якія здольныя глядзець у будучыню, людзей, якія здольныя думаць стратэгічна, у беларускай палітыцы на сённяшні дзень не так шмат. Вось, некаторых з іх я запрасіў быць маім саюзнікам у гэтым спісе. Вось, люди згадзіліся, і вось разам з іншымі палітвязнямі, там не толькі палітвязні на спісе, але пераважна з палітвязня. Вось, мне здаецца, мы сабралі дастаткова добрую каманду, якая можа і хоча гаварыць пра будучыню. І вось зараз в гэтай хвіліне, як мы запісваем стрым, там ідзе вельмі гэтае меркаванне зараз у нашым унутраным чаце, што мы будзем гаварыць людзям і з чым мы будзем ісці. Ну, окей, но я все ж таки бы вам бы возразил у тым сэнсе, что вы кажаце то, что было. Так это не было, гэта зараз ёсць. Координацыйная рада існуе ўжо 5 лет, а вы кажаце, як і ў мінулым на мінулай координацыйнай радзе тоже людзі казалі, мы зараз прыйдзем і нешта зробім. Вось, і вы кажаце тое самае абсалютна. Вось. Я не ведаю, з якімі мэтамі прыходзілі туды людзі, з якімі ідэямі. Вось, ідэі, з якімі іду я, якімі ідзе каманда блока беларускіх палітвязняў «Беларусь дзеянне», яна распісаная, ёсць кароткая праграма, ёсць доўгая праграма. Вось, кароткая будзе апублікавана ў бліжэйшыя дні, таму што мы падалі выбарчую камісію. А Координацыйная рада 3 гэта ўжо гісторыя. Бачыце, але яна ўжо сканчае сваю кадэнцыю. І давайте пра нябожчыка або нічога, або толькі добрае, або нічога, апроч праўды. Ну окей. Тады адкрыйце мне, калі ласка, як юрыст, і мы перайдзем да таго, што вы будзеце рабіць. Вось такі мізэрны удзел у выбарах, вы кажаце, іх абралі людзі. То бок гэта 1% беларусаў ад тых, хто жывуць у эміграцыі. У эміграцыі, то бок прагаласавала 6 тысяч чалавек. Варта как бы казаць пра легітымнасць і казаць, што нас выбралі. Ну, што гэту координацыйную раду выбралі. Слухайце, хто захацеў, каб яго пачулі, ён пайшоў, прагаласаваў. Хто не захацеў, хто давярае свой голас тым, хто як бы галасуе за іх, ці не галасуе ўвогуле, хто прымае вынікі, не імкнучыся на іх уплываць. Ну, прабачце, а на што вы тады скардзіцеся? Вы не ўдзельнічаеце ў выбарах, ні ў якасці кандыдатаў, ні ў якасці выбаршчыкаў. Вы атрымліваеце пэўны вынік, які вы не кантралюеце, і вы яшчэ і наракаеце на то, што вы не кантралюеце вынікаў. Конечно, вы не павінны кантраляваць, калі вы не ўдзельнічаеце. То бок, гэта абсалютна нармальна, это дэмакратычны працэс. Я не магу сказаць, што гэта 6-7 тысяч чалавек прагаласаваўшы, гэта вялікі мандат даверу, але як мінімум ад імя гэтых 7 тысяч чалавек Координацыйная рада мае права выступаць і мае права гаварыць. Нема ніводнай структуры, якая мела б большую легітымнасць і большае прадстаўніцтва. Зараз прыйдзе травень, і зноў будзе тое самае пытанне. То есть спачатку мы не ідзем галасаваць, а пасля мы гаворым, што выбралі не тых. Ну, прыпішце, трэба было ісці галасаваць. Ну, тут же ёсць пытанне, чаму людзі не галасуюць. Таму што гэта чревата рознымі момантамі. Выхадзіць ў жніўні 2020 года было не чревата? Не, ну вы параўноўваеце... Палітвязні, якіх мы прадстаўляем, яны адсидзелі за тое, што было чревата. Да, это страшна, але хто сказаў, што будзе лёгка? Пасля жніўня 20-го уцякло шмат вады, і вы, наверное, ведаеце, колькі было зліваў, ну, пачынае з ШКБ, перамогі, гаюна і ўсяго. Так што казаць пра давер да працэдур, і можа выбары ладзіць Павел Лібер, у якога есть добры досвед, яго матулі, і как, напрыклад, праверыць вось гэты падлік, што яны скажуць, прагаласавала, а как гэта праверыць? Яны скажуць, еўрапейцы правяраюць. Тут вельмі шмат пытанняў. Ну ладно. Давайте. Правильно гаворыце, у мяне таксама пытанне да сістэмы падліку, да сістэмы контроля, але у нас гэта, тым не менш, гэта не змяняе сітуацыю. У нас ёсць такая сістэма выбараў, дрэнная, кепская, добрая, каму як ёсць, або няма ніякай сістэмы. Па мне, так лепш дрэнная сістэма, чым ніякая сістэма. Калі
либо робіць неправільныя падлікі, либо робіць неправільную сістэму. Ну падзіце зрабіце лепшую і запрапануйце Нет, свае падлікі. слухайте, Это ну ж не я не павінен яе рабіць. Мне ж за гэта не плацяць грошы. Яму плацяць грошы, і ён робіць. Я просто кажу пра давер. Калі бы мне сказалі рабіць, ну тады б я рабіў бы, наверное, неяк бы гэта тлумачыў. Но яны не могуць патлумачыць, а як будзе гэта кантралявацца. Ну, понимаете, тут у гэтым справа. Сергей, тут як бы палка о двух концах. То есть пусціць всіх, каго не лень, у гэту чорную скрыню, якая працуе ў якасці выбарчага механізма, пасля мы будзем гаварыць, што ўцекла інфармацыя. Калі не пускаць нікога ў эту чорную скрыню, мы будзем гаварыць, што не празрыста, не варта даверу, невядома, як падлічваюцца галасы. То есть, ну, мне здаецца, тут трэба нейкую сярэдзіну, нейкую залатую сярэдзіну знаходзіць. Але з майго пункту гледжання пытанне бяспекі на першым месцы. Потому что я ведаю, сябры наши списы докладно ведаюць, что такое лукашенковские турмы и что такое плата за смелость нават таким чынам проголосовать. И я не жадаю никому повторения гэтага досведа. Таму, калі пытанне празрыстасці і пытанне бяспекі, для мяне на першым месцы все ж таки бяспека. Ну, для мяне пытанне как бы празрыстасці таксама вельмі істотна. І зноў жа пра пытанне легітымнасці. Вы кажаце, што 1% типа окей, будет 0,5% тоже будет окей. Ну, так там можно сказать, что ну проголосует 50 человек, ну они же проголосовали, яны ж выборщики. Я просто кажу про мизерность, что людям... Казав Леонід Данилович Кучма, маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Ну, ліпшої системи немає. Ну, так я ж кажу, я запропонувати альтернативну схему. Я не бачу альтернативи. Ну, тому я ж пытаюся, наколькі легітимна. Добра, окей, проехали. Вы нормально отказали, то бок я вас пачуў. Вось, ваш прэс-рэліз кажа, што Координацыйная рада павінна стаць месцам прыняцця рэальных палітычных рашэнняў, а не проста пляцоўкай для заяў. Окей, то, што вы хацелі. Што канкрэтна вы гатовы змяняць? Якія механізмы адказнасці, справаздачнасці і празрыстасці вы прапануеце і як вы іх рэалізуеце? Сергей, вяртаемся да вашего папярэдняга каментара про тое, што Координацыйная рада ні на што не ўплывае, што яна не мае ўплыву на НАУ, яна не мае ўплыву на аб'яднаны пераходны кабінет, яна не мае ўплыву на офіс Светланы Ціхановскай. З майго пункту гледжання гэта адна з асноўных праблем, і яе трэба вырашаць. І Координацыйная рада павінна выразна сказаць, што, шановнае гаспадарства, мы больш статыстамі не будзем. Мы хочам мець уплыў на кадровую палітыку, мы хочам мець уплыў на размеркаванне грошаў, і мы хочам, каб вы, шановныя спадары, які карыстаецеся мандатам, які вам дае Координацыйная рада і беларуская эміграцыя, каб вы справаздачыліся за кожнае сваё дзеянне. Калі Координацыйная рада гэта скажа, калі мы паставім пытанне перагляд мемарандуму пра ўзаемадзеянне паміж гэтымі всеми 4 слупамі беларускай эміграцыі, тады мы можам гаварыць пра тое, што Координацыйная рада перастала быць дэкаратыўным органам, яна показала зубы, і яна дэманструе сваё жаданне ўдзельнічаць у прыняцці рашэння. Это адзін з першых асноўных пунктаў, які трэба змяняць. Другое, гэта тое, што Координацыйная рада павінна спыніць декларацыі, спыніць глыбокую заклапочанасць, асаблівую заклапочанасць, асуджэнне і перайсці на дзеянне. Канкрэтнае дзеянне гэта зразумець, в якой стратэгічнай сітуацыі знаходзімся зараз мы, беларуская эміграцыя, беларусы, якія з Беларусі знаходзяцца, зразумець, якой геапалітычнай сітуацыі стратэгічна знаходзіцца Рэспубліка Беларусь, якія у нас пагрозы, якія у нас магчымасці, што мы можам гэту сітуацыю змяніць, што мы маем, як мы можам ўплываць на сітуацыю, як нам зрабіць так, першае, каб беларуская эміграцыя, палітычная эміграцыя перастала існаваць, каб жадаючыя маглі вярнуцца ў Беларусь, нічога не баючыся, і другое, каб Беларусь перастала уяўляць небяспеку для сваіх суседзяў, стала нармальным элементам глобальнай сістэмы бяспекі, ці хаця б рэгіянальнай сістэмы бяспекі. Тут я маю на ўвазе Балта-Чарнаморскі саюз, саюз краінаў Балтыі, Беларусі, Украіны, Польшчы, ну і магчыма там далучыцца там Чэхія, Славаччына, Угоршчына, там Румынія, Малдова, іншыя краіны. І як гэтага дабіцца? Таму што на сённяшні дзень, калі мы паглядзім на мапу, мы бачым так званы беларускі балкон. Гэта такі выступ, які упіраецца ў
всередину гэтай структуры, з якога можна стварыць пагрозу Польшчы, можна стварыць пагрозу Літве, Латвіі, Эстоніі, можна стварыць пагрозу Украіне. Вось. І дзеля того, каб гэтыя суседзі адчувалі сябе бяспечна, і каб самі беларусы адчувалі сябе бяспечна, не будзе вайну, нам трэба змяніць нашу краіну. І вось планам зменаў краіны прапаную пачаць працаваць з Карнацыйнай. Ну, окей. Ну, а конкретно вы можете назвать процедуру там, как зрабіць так, чтобы Координаційная рада стала ўплываць на рашэнне, там, на кадровую палітыку, на рашэнне Ціханаўскай ці там наогул, которые важные рашэнні. Вот конкретный механизм, как гэта зрабіць? Процедуру там ці што? Сергей, у нас ёсць на сённяшні дзень мемарандум пра ўзаемадзеянне, в якім Координаційная рада все выслухоўвае і мае права сказаць адабрямся. І вось гэта трэба памяняць. Трэба выразна сказаць, што шаноўная аб'яднаны пераходны кабінет, вы павінны справаздачыцца перад. І гэта пытанне, калі трэба паставіць тым ліку перад тымі, хто фінансуе аб'яднаны пераходны кабінет. Вы павінны справаздачыцца перад намі. Павінна быць працэдура зацверджання бюджэта, павінна быць працэдура зацверджання прапановаў. Большасць Координаційнай рады павінна мець уплыў на фармаванне. Зрэшты, большасць на сённяшні дзень і мае уплыў на фармаванне, потому что вы самі сказалі, што Павел Павлович Латушка кантралюе большасць. Ну і гэта натуральная частка дэмакратыі, большасць фармуе ўрад. Калі мы не задаволены тым, як працуе АПК, нам трэба памяняць большасць. Дзеля гэтага нам трэба выбраць Координаційную раду іншых людзей, сфармаваць іншую кааліцыю. Калі хтосьці не задаволены працай Латушкі і не рухацца, то значит прагаласаваць супраць, падтрымаць іншых кандыдатаў. І тады у нас будзе іншая канфігурацыя. Тады той же Павел Павлович Латушка будзе вымушаны інакш размаўляць з Координаційнай радай. Потому что до того часу, пакуль яго большасць Координаційнай радзе, безумоўна, сябе адчувае вельмі утульна, вельмі зручна. Я думаю, што хоць і я, то на яго месцы адчувалі вельмі зручна. Ну, просто не вельмі зразумела, як вы будете змагацца з Латушкай, які зусім не заінтарэсаваны, каб Координаційная рада на нешта ўплывала і прасіла о бог ты мой у яго справаздачу. Сергей, мы не можем уплываць на палітыку Латушкі до таго часу, пакуль Латушка кантралюе большасць Координаційнай радзе. Каб ён не кантраляваў Координаційную раду большасці, трэба, каб людзі, які незадаволеныя, пайшлі і прагаласавалі за іншыя палітычныя сілы. Дзеля того, каб рух за свабоду і блок Латушкі атрымалі, ну, можа, 28 галасоў, але астатнія там толькі на сакранеце 52 галасы, гэта былі прадстаўнікі іншых коаліцый, які не згодны з тым, што робіць Латушка. Тады мы можам ставіць, гэта нармальны парламенцкі механізм. То есть так адбываецца ў любой краіне. Калі возьмем тую ж Угоршчыну, калі людзі не задаволены Орбанам, адзіны спосаб змяніць Орбана гэта браць новы парламент в Угоршчыне. Калі в Польшчы, дзе там шмат хто з нашых гледачоў жыве, частка грамадства незадаволена ўрадам, адзіны шлях змяніць урад гэта абраць сейм в іншым складзе. І тое сама з Координаційнай рады. В залежнасці ад того, каго мы туды абіраем, тое мы атрымаем на выхад. Калі мы акажемся в апозіцыі, мы будзем рабіць тое, што мы можам рабіць в апозіцыі. Калі мы акажемся в коаліцыі большасці, якая будзе мець кантроль, тады у нас з'явіцца рэальны механізм сапраўды паставіць пад кантроль і НАУ, і АПК, і офіс Святланы Ціханаўскай. Ну, я просто, як я вось думаю, што людзі стаміліся і ўжо ні ва што ў гэта не вераць, і таму яны не прымалі ўдзел у мінулых выбарах у Координаційную раду і наўрад ці ў гэтым. Ну, паглядзім, канешне, но вельмі я сумняюся. Калі людзі стаміліся і яны не вераць в механізм, што мы можам зрабіць, калі яны не хочуць уплываць на гэты механізм? Лукашенко яшчэ в 95-96 годзе сказаў, што все одно все падманут. І давайте мы не будзем галасаваць за Верховны Савет, давайте мы пакінем аднаго прэзідэнта. Калі мы хочам паўтарыць такі самы досвед толькі з беларускай міграцыі, ну давайте далей не хадзіць на выбары. Атрымаем туды тое, што і было раней. Юрась, я вось таму я у вас пытался, вы разобрались как бы у бягучым у тым, что здзейсняецца. Тут же справа во многом у тым, что люди пацярпелі, хтосьці менш, хтосьці больш, хтосьці просто рэпрэсаваным сюды прыехаў з турмы. Яны выходзілі за празрыстасць, за дэмакратыю, за справаздачнасць.
І за гэтыя 5 год, пока вы сидзелі ў турме, я менш прасядзеў, чым вы, яны бачылі, што тут пабудавана тое самае, што супраць чаго яны змагаліся. Гэта я вам кажу фактычна. Толькі што у Ціхановскай няма паліцыі і няма магчымасці тых, хто супраць яе, кідаць за краты. Калі б была такая магчымасць, я ўпэўнены, што і Латушка, вы ж бачылі, як ён гэтага хлопца засудзіў, который у него мусоркой кинул. Это ўзровень палітыка? Ну, конечно, нет. И тому про гэта, а вы кажете, ну, яны не хочуць галасаваць. И ну, сами виноваты. Нет, яны просто не бачаць сэнсу галасаваць. Яны уже ведаюць, кто такая Тихановская, кто такі Павел Латушка, кто такі Владимир Мацкевич, кто такі Павел Северынец, дядок. Вы калі читаете, все такие, ой-ой-ой, да что яны роют, что я вярзусь. Мы чакали Северынца, а и он пришел. А то, и понимаете, и голосовать как бы, я думаю, что люди не будут, потому что их реально это, по-першае, няма как бы фигур, за кого голосовать, я так лишу. А у гэтых яны разуверыліся. Вось, напрыклад, у вас, вось кто за вами стоит? Вось вы кажете, что вы идете, там, представляете, значит, с палітычнымі, з палітзняволенымі, потым там свая ранец Украины, так? Правильно? Я просто зараз по памяти узгадываю, что вы там... У нас в нашем списке 12 человек, из них 10 это былые палітычныя зняволеныя, и до іх далучыліся яшчэ кандыдат Дмитрий Шчегельскі, психиатр, які в свой час поставил... Вот, это вельми вядомая фігура, Дмитрий Шчегельскі. Вельми добра адзначыўся, я лічу, в Украине тым, што дапамагаў, падтрымліваў беларускіх ваяроў, які змагаюцца в Украине, працягвае дапамагаць і падтрымліваць. І маладая мігрантка Вікторыя Павел-Савецкая таксама вельмі моцна нам дапамагае сваімі інтэлектуальнымі здольнасцямі, дапамагае нам пісаць дакументы, і яна таксама далучылася. Мы палічылі, што гэтых двух чалавек яны вартыя таго, каб далучыць да нашага спісу, і таму у нас сфармаваўся на сегодняшний день спис 12 человек. Что датычыць того, что голосуй, не голосуй, все равно получишь всенародно избранную лидерку. Я хочу нагадать слухачам, что в старажытных классичных Афинах была такая группа людей, якія адмыслова не ходили на народные сходы, адмыслова не удзельнічалі в народном голосовании, пасля наракали, что вось кіраўнікі не такие, все влада не такая. Афиняне имели вельмі доброе трапное слово называть таких людей. Яны их называли идиотами. Слово «идиот», першапачатковае значэнне мае, гэта той, хто ухіляецца ад грамадскага жыцця, ад грамадскай дзейнасці. А далей уже з'явілася это в медычным сэнсе значэнне. Ну, разумееце, одна справа жыць у дзяржаве там, дзе народ абірае, а другая справа жыць у такой у такім непонятным стане, як мы. Ну, мы живем у... Сергей, у меня для вас іншай Беларусі нема. Так, я разумею, что вы, ну, на мой погляд, вы параўноўваеце непараўнальныя рэчы. Вось, напрыклад, сёння Артём Брухан параўноўвае выбары у Польшы, выбары ў координацыйную раду. Это ты закидываешь на вочы. Польша — гэта краіна, дзе працуе заканадаўства, дзе ў них легітымны прэзідэнт, у іх працуе все дзяржаўныя інстытуты. І параўноўваць гэта з выбарамі УКР, ну, як мінімум, недрэчна. Ну, я так лічу. Вось. Сергей, Польша не заўсёды была такой краінай, гэта яшчэ пры маім жыцці, і я пражыў 5 гадоў, якраз, правда, быў тады маленькім дзіцёнкам, але тое сёе ў памяці засталося. Пражылі яшчэ ў камуністычнай Польшчы. Ну, не, так я тоже памятаю коммунистичную Польшу, но Польша — это ж не краіна в выгнанні там с офисом у Литве. Это нормальная краіна, вспанялая, то бок. Гэта сёння, але до 90-го года, до 89-го года у Польши таксама быў урад выгнання, у Лондоне з 45-го года до 91-го, по-моему, дзейнічаў. І былі все тыя самыя праблемы. То есть Польша, таму яна і дэмакратычная краіна, што яна пераадолела все гэта, яна захавала сваю незалежнасць, захавала свой суверэнітэт і пабудавала дэмакратычную сістэму кіравання. Мы зараз праходзім тое, што праходзіла Польша 20, 30, 40 гадоў таму. Таму, безумоўна, што мы таксама б'ем шышкі, гэта нармальна. Беларуская дзяржаўнасць не мае такой, сучасная, маю на ўвазе, дзяржаўнасць не мае такой працяглай гісторыі, як польская дзяржаўнасць, таму гэта абсалютна нармальны працэс, і мы все вучымся. І вы, Сергей, вучыцеся, і я вучуся, і гледачы вучацца, што трэба рабіць і што не трэба рабіць. І мой пасыл яшчэ раз да всіх гледачоў:
Сябры, калі вы не галасуеце, значыць вы прымаеце тую сістэму, якая ёсць. Гэта значыць, што тое, што ёсць, вас задавальняе абсалютна. В Беларусі пасля 20-го года асабліва у нас зруйнавана сістэма галасавання, у нас галасуй, не галасуй, ніхто галасы не лічыць, все роўна там галасаваць бессэнсоўна. Але все ж таки выбары ў каардынацыйную раду гэта механізм пры ўсіх пытаннях да яго, але ён з большага дэмакратычны, з большага празрысты. Вось. Калі вы нават в такім выбарах не хочаце удзельнічаць, значыць вас задавальняе все то, што адбываецца як в Беларусі, ў краіне, так і за яе межамі. Вы бачыце, хочаце мяняць, прыходзьце, галасуйце. Іншого шляху няма. Ну, ведаеце, я вось вам скажу такую рэч, перад тым, як мы перайдзем да другога, ну, да наступнага пытання, што ну, вы ж давно жывёце ў Амерыцы, там у вас, ну, сваё жыццё, так? Вы давно з'ехалі, так? Я прыехаў в Амерыку ў 2007 годзе, вось пра гэта. грамадзянства У вас там 2017 годзе. Да. У вас там дом, басейн. Я вам просто кажу, што тут шмат Нема, дом ёсць. ну, шмат вялікая колькасць людзей тут папросту выжывае. Папросту выжывае. То бок працуюць на розных работах, і калі яны глядзяць, напрыклад, на нашы дэмсілы, якія посцяць фоткі, как яны кушаюць паэлью, там, как яны там на яхтах катаюцца, да, і самая галоўная прэтэнзія не ў гэтым, што яны ведуць такі образ жыцця, да, на грантавыя грошы, а ў тым, што няма ніякіх вынікаў. То бок людзі могуць там пацярпець, падцянуць паяскі, но калі нічога такога няма і не намечаецца, і палітыка вонкавая полностью правалілась, пасля 5 гадоў Трамп назвал Лукашенко мистер-президент, ну, потому что мы всем давали визы, и менту было проще, менту, который здёкваўся над нами ў турме, было прасцей попасть сюды, у Европу, чым былому палітвязні. Вось так яны працавалі. І таму я, напрыклад, у людзей магу вось гэтым папракаць, таму што яны, як яны Лукашенку не верылі, за гэтыя 5 год, якія ў нас укралі, дымсілы, людзі таксама не вераць. І я вось вам шчыра скажу, я тоже ні во што не веру. Людзі же, напрыклад, тут былыя палітвязні, яны баяцца спрачацца з прадстаўнікамі дэмсіл, з прадстаўнікамі фундацый, которые займаюцца лекаваннем, нічога не спрашиваюць, бо не дапамогуць, не ўставяць зубы, то не зробяць, то не да... Вот. І тое самае, тут такой же самы лукашызм, только ну не такі бруталь, тому што тут не забіваюць. А ў прынцыпе... Сергей, з языка знялі. Так, у нас зноў мы пабудавалі тую самую сістэму, якая была в Беларусі, мы пабудавалі за мяжой. Я абсолютно згодны. Вось, мы ее пабудавалі тут. Пытаецеся, навошта я иду в координацыйную раду? Я иду туда, потому что меня не задовольняет эта система. Я хочу ее поменять. Потому что, пробачьте, я... Ну, с 2007 года я не брал и не беру никаких грантов. Я живу чисто на свои заробленные гроши. Я пройшов про все те там самые этапы, про які зараз проходят люди, які опинулись апошними годами за межой. У меня так само не было мовы, у меня так само не было документов, у меня так само не было працы. Были такие часы, когда в лядоўцы реально было мышь повесился, и не было чего поесть. И я думал, на что потратить апошние гроши. Потратить на палево, как поехать на черговое интервью, пошуку працы, ці на покушать. И такое здаралася. И это нормальный процесс. Это трэба пераадолець. Той, хто пераадолее, ён стане нашмат мацнейшым. Але у мяне зараз ёсць магчымасць, дзякуючы таму, што я раней пачаў гэты працэс, ёсць магчымасць, ёсць вольны час займацца таксама грамадскай дзейнасцю. І паколькі мяне все тое, што вы гаворыце, не задавальняе, я вылучаюся координацыйным, бо я хочу эту сістэму змяніць. Таксама як я хочу змяніць сістэму закладніцтва ў Беларусі, калі людзі, якія сядзяць в турмах, і людзі, якія жывуць на волі, вы ж ведаеце, як в турмах гавораць, што мы все на зоне, адрозніваецца толькі памер локального участка. Мы тут на зоне, у нас локальный участок маленький, а ты, что поза зоной, их локальный участок крышечку больше. Вот. И это система закладництва. То есть Лукашенко и егоная банда взяли в закладники всю краину. Мы взяли и політвязнів, и звычайных громадянов, и белорусский бизнес, и нават до пэўнай ступені белорусскую миграцию. И покуль мы эту систему закладництва не взломаем, мы будем иметь то же самое, что в Беларуси, что за ее межами. Один шлях
змяніць гэту сістэму, гэта удзельнічаць в грамадскім жыцці, шукаць для сябе ролю, і кожны павінен шукаць, што ён канкрэтна можа дапамагчы. Безумоўна, свае асабістыя праблемы, безумоўна, свой асабісты дабрабыт на першым месцы. Я заўсёды всім кажу, што в Амерыцы, што Польша, першую чаргу дакументы, другую чаргу мова, трэцюю чаргу праца. Калі вы встанеце на ногі, у вас тады з'явіцца магчымасці займацца чым-небудзь яшчэ. Ну, а вы, ну, не боитесь, вы разумеете, что вас просто, ну, как это, отменят и все. Вот как Тихановского взяли, отменили, и он там что-то сказал туда-сюда, все, и нету Тихановского. Зараз ось то же самое здараецца с Мацкевичем. Все, приходит пресса, пишут там, робят статейки, приглашают экспертов, кажут, ну, например, да, там, Зенкович, сейчас мы там зробім все, ой, не, так это же маргінал, гэта таксічны чалавек. Вы што, вы бачыце, што ён хоча справадачу? Я таксічны з моменту, як я 2007 годзе з'ехаў за мяжу. Мяне гэта уже не напужаць. Нет, слушайте, то, что вы не боитесь, это одно, а это не отменяет факту, что вас просто выключат и все. Тут же в этом право. То, что я так само не боюсь, але... Мяне выключылі 19 гадоў таму, і што гэта ім дало? Мы з вами по-ранейшаму тут вось зараз у дзейнічым стріме нас глядзяць гледачы, бо я думаю, паглядзяць пастэйшую запісу яшчэ больш. І што гэта ім дае? То есть можна выключыць таго, хто сабой нічога не ўяўляе, хто нічога не робіць. Немагчыма ігнараваць чалавека, які займаецца дзейнасцю і робіць рэчы, якія унікальныя для краіны. Таксама як, паслухайце, ну, можа, кепскі прыклад, але Лукашенко немагчыма ігнараваць. Як бы нам не хацелася, але мы конечно. Яго шмат што залежыць. Трэба рабіць такімі Лукашэнкамі в добрым сэнсе Лукашэнкамі. Трэба быць людзьмі, якіх немагчыма ігнараваць. І тады вся эта адмена, она не будзе мець ніякага значэння. Да, і тады з такімі людзьмі будуць лічыцца. Ну, добра. 37 хвілін в эфіры, нас глядзіць 90 чалавек. Сябры, дзякую вам вялікі, што вы ў гэты пятнічны вечар траціце яго на гэту палітыку, якая всех уже задолбала. Але у нас выборы ў координацыйную раду, можем ставіцца да іх як заўгодна, но вось бачыць, люди туды ідуць, трэба іх слухаць, трэба, ну, нам самим нешта казаць. Пішыце там пытанні, я абавязкова напрыканцы праграмы задам Юрасю ваши пытанні. Вось. Ну, а мы працягваем. Каго вы будете... Прабачце, Сергей, я вось тут кажу, што офіс Тихановскай его схаваюць. Сябры, схаваць можна таго, хто залежыць ад офіса Тихановскай. То есть хто піліць гранты, яго можна схаваць, таму што можна адрэзаць крыніцу фінансавання. Мяне схаваць немагчыма, таму што я не залежу ад іх фінансаў. Я жыву на свае грошы, так як і мае сябры, і большасць людзей в нашым спісе жывуць за свае грошы. Таму, што бы Тихановская не рабіла, як бы там не распавядала грантадаўцам, што это не іх грошы, людзі іх трэба ігнараваць, нам плеваць. Мы проживем и без грантов. Ну, вот хорошо, ладно. Вот конкретный вопрос. Сергей, спроси Юрася, что он изменит в регламенте Координационного совета конкретно, как и что. Конкретный, говорит, ответ без кружевов. Да, такие я у меня зараз подписчики. хацеў бы, але не магу адказаць, таму што гэта трэба сесці канкрэтна праглядзець рэгламент Координацыйнай рады, і трэба яго па пунктах просто паглядзець, што там трэба перапісваць. Самае галоўнае, што я хачу, гэта дзеля того, каб Координацыйная рада атрымала рэальны ўплыў на аб'яднаны пераходны кабінет, на НАУ і на офіс Светланы Тихановскай, каб гэтыя тры структуры справаздачыліся перад Координацыйнай радай. І калі гэта трэба, то... вот, дарэчы, што можна памяняць канкрэтна? Гэта ж забіта ў нас праграме, сапраўды. В нашым спісе все удзельнікі спісу падпісаліся в тым, што яны не з'яўляюцца агентамі КДБ, і яны гатовы адказаць на гэтыя пытанні на поліграфе. Вось гэта канкрэтна тое, што у нас, дарэчы, уведзена дысцыпліна. Все, хто пройдуць ад нашага спісу Координацыйнай рады, абавязаны падтрымліваць эту змену ў рэгламенце, дзеля того, каб дабіцца, каб кожны дэлегат Координацыйнай рады на поліграфе праходзіў тэставанне і адказваў на пытанні, агент ён ці не агент, дзеля того, каб вычысціць всю лукашэнкаўскую і маскоўскую агентуру. Ну, гэта вельмі складанае пытанне. Вы ж бачылі, яго падымалі, там наш блок Воля падымал гэтае пытанне, яго не падтрымалі. Потому что, значит, тады мы адрэагуем адпаведна. Калі ў нас все пройдуць гэты поліграф, а людзі іншыя адмаўляюцца, таму што адмаўляюцца, таму што не хочуць, значыць, ну, тады ёсць пытаннічка.
Ну, дарэчы, хочу у вас спросить, но уйдем в сторону. Может, ладно, потом, попозже, если будет время. Э, ну, каго вы ў першую чаргу збіраецеся прадстаўляць? Таму што у вас такі спектр, палітзняволеныя, людзі з вайсковым альбо валанцёрскім досведам, нават вы там і бізнес затронулі, как закладніка сістэмы. Каго ў першую чаргу? Мы представляем першую чаргу беларусаў, першую чаргу тых беларусаў, якія апынуліся на эміграцыі. То есть тут есть самые розныя группы сацыяльныя. Мы просто назвали, пералічылі в нашай праграме тыя сацыяльныя групы, якія маюць уже практычны вопыт адказнасці за свае дзеянні і ведаюць цану свабоды. Гэта тыя, на каго мы хочам абапірацца в нашай дзейнасці. А представляем, абараняем інтарэсы мы ўсіх беларусаў. Вось. Это значыць, што все тыя людзі, хто галасуюць за нас, гэта нашы выбаршчыкі і, безумоўна, в іх інтарэсах мы будзем дзейнічаць. Ну, окей, а вось, ну, вы живете ў Амерыцы, да, вы ж ведаеце, як там будуюцца гэтыя группы падтрымкі, парты. Такое пытанне, за вами ёсць какие-то конкретные люди? Мне не трэба прозвішчаў. 100 человек, 200, которые конкретно, может быть, у вас есть суполка в Телеграме, дзе вы абмяркоўваеце вось гэтыя моманты, і там у вас шмат людзей, которые могуць нават падтрымаць і грашыма, што таксама вельмі важна. Таму што когда людзі бачаць плён у тых людзях, хто идет у палітыку. 50, уже зараз за 160 чалавек, это палітвязні і члены сем'яў палітвязняў. У нас, безумоўна, ёсць наши чаты закрытыя, і мы там, безумоўна, абмяркоўваем. І, власна, гэты спіс, ён узнік выніку абмеркавання ў гэтых чатах. То есть, яшчэ з восені таго года мы вырашылі, што тое, як трактуе офіс Светланы Ціхановскай, аб'яднаны пераходны кабінет НАУ, всі астатнія, так як трактуюць палітвязні, у нас это абсолютно не задавальняе. І што дзеля того, каб змяніць эту канструкцыю, мы павінны змяніць саму структуру, пачынаючы з каардынацыйнай рады. І вось такім чынам узнік гэты спіс. Можа, прыадкрыю крышачку таямніцу, што в розныя этапы ў гэтую групу былі включены больш за 50 чалавек. Вось, большасць людзей адмовіліся балатавацца там па пэўных асабістых прычынах, на кагосьці на сем'і давяць Беларусі, у кагосьці быт заявы, просто няма магчымасці знайсці час, хтосьці просто не чуе сябе ўпэўненым. Ну, вось выніку мы сфармавалі спіс з 12 чалавек, і за ім стаіць канкрэтная арганізацыя, дастаткова вялікая. Ну, я яшчэ раз падкрэслю, это больш за 160 палітвязняў і членаў сямей. Ну, я просто хочу вам сказать, что у замежжы, у Польши, у Литве ёсць вельмі вялікая праблема, на якую как бы ввогуле ніхто нікада з дымсілам не звяртал увагі. Гэта пенсіянеры, якія выехалі за рубеж, так? І тыя ж самыя ваяры, ветэраны, которые по факту Літва іх лічыць асобамі небяспечнымі, таму што яны маюць досвед. Ну, а пенсіянеры гэта гамон. Просто што пра пенсіянераў мне крышку баліць, таму што я тут ведаю просто, карацей, маю прамы контакт. Вось Фёдораў Анатоль зараз інсульт яго разбіў в этом. Потым мне адна жанчына з БХД званіць, на пенсіі не ведае, што рабіць, там у яе падруга 72 гады. Яны пас'язджалі, яны не ведаюць, што ім рабіць. У нее пенсія 30 злотых. Вось. І што самае цікавае, што гэта дымсілам ввогуле не цікава. Ні тэлебачанню, ні СМІ. Пра гэта ніхто нічога не кажа, нібыта гэтых людзей нет. А яны, я вам, ну, я вось буквально... Гэта рэальная праблема, вы все правильно говорыце. Я вельмі добра знаёмы, яна ўзнікла нават не ў 20-м, не ў 21-м годзе. Тая самая праблема існуе ў Злучаных Штатах, калі сюды прыязджаюць пенсіянеры. І, безумоўна, гэта чалавечая трагедыя, асабліва пасля 20-го года, калі людзі, то есть, ну, в Амерыку можна гаварыць, што людзі хаця б добраахвотна з'ехалі. Шмат з пенсіянераў былі просто выкінуты з краіны. Без дакументаў, без пашпартоў, без пенсіі вельмі часта. І, як бы, в чым ситуация? То есть, з аднаго боку, так, это чалавечая трагедыя, што людзям трэба неяк выжываць. Да, то есть, ім трэба нейкія грошы. Беларусь ці то адмаўляецца плаціць эту пенсію, ці то плаціць капеечную пенсію. Краіны, куды яны прыехалі,
гэтыя людзі не плацілі падаткі ў этой краіне, не складаліся на пенсію, то есть, потому что ў большасці краінаў Европы и свету пенсия все ж таки накапляльная, а не солидарна, так как в Беларуси. То есть вы не накапляли, вы тут не платили гроши, адпаведна вам и пенсия не платится за этой краины. Ну, социальная, может быть, платится. Вось. И чым гэтая краіна вінавата? То есть, з іншого боку, чаму яна павінна беларускіх пенсіянераў утрымліваць? Я тут зразумейце, тут палка двух канцах, то есть это таксама справядлівае пытанне. І што тут можна вырашыць рэальна? Гэта варыянт адзін, гэта салідарнасць беларускага грамадства, так? Ну, можам пасмяяцца над салідарнасцю беларускага грамадства, мы цудоўна ведаем, як людзі нават у нас на канцэрты збіраюцца, да, то есть падтрымаць нашых музыкаў, якія аказаліся таксама ў эміграцыі. То есть там 10, 20, по 30 доляраў ці еўра, і то цяжка знайсці. А тут мы павінны утрымліваць пенсіянераў і плаціць ім паўнавартасную пенсію. Вось. Другі варыянт – гэта весці перамовы з урадамі тых краінаў, дзе апынуліся беларускія пенсіянеры, і спрабаваць прасіць дапамогі ў гэтых урадаў. Каб хаця сацыяльная пенсія такая, як плаціцца грамадзянам, краіна заплацілася. Я ведаю, што ёсць кейсы, калі там праз мясцовыя ўлады такія пытанні вырашаліся, але хтосьці там атрымаў бесплатную кватэру, хтосьці там атрымаў бесплатную медыцыну, то есть такія кейсы ёсць. Гэта пытанне вырашальнае. Гэта зноў-такі пытанне палітычнай волі і жаданне працаваць у інтарэсах беларускай эміграцыі, беларускіх грамадзянаў за мяжой. А не ў тым, што эта праблема невырашальная абсалютна. І яна вельмі складаная, яшчэ раз падкрэслю, гэта вельмі складаная праблема, і кожны з бакоў мае сваю рацыю. Але гэта трэба вырашаць, гэта трэба ісці па кабінетах і размаўляць канкрэтна не пра касмічныя караблі, які бы раздзеляць прастору сусвету, і то, якая будзе светлая дэмакратычная Беларусь калі-небудзь, калі Лукашенко лыжы кут паставіць. А у нас ёсць канкрэтныя людзі, і трэба ім дапамагаць. Што мы можам рабіць? То есть кожны з нашого спісу у сваёй краіне, калі мы будзем дэлегатам координацыйнай рады, мы можам хадзіць па кабінетах і мы можам спрабаваць людзям тлумачыць. Безумоўна, будзе значна прасцей, калі гэта будзе рабіць Светлана Тихановская, потому что яе аўтарытэт, я зараз не кажу аўтарытэт сярод дыяспоры, але яе аўтарытэт у вачах мясцовых чыноўнікаў значна вышэйшы. І адна справа гэта калі прыходзіць дэлегат координацыйнай рады ці ввогуле Юрий Зенкович, ніхто, і кажа, што вось трэба вырашаць праблему. І зусім іншае пытанне, калі Светлана Тихановская падымае гэта на афіцыйных сустрэчах. Вось. І вось гэтага трэба дабівацца, каб гэтая праблема вырашалася. Ну да. Ну, тому что тут же справа как бы зразумела, что Польша не павінна нікому плаціць пенсії, так? Но тут же ёсць такі момант, калі Еўропа выдзяляе грошы на беларускую дэмакрацыю, там на дапамогу. Вось, і няма за гэтым ніякага контроля, ніякай справаздачнасці. Вось. І яшчэ такі ёсць Безумоўна, момант, таксама да? праблема. І яшчэ такі ёсць момант, што абсалютна няма ніякіх высілкаў, ну, в смысле, нічога не робіцца для таго, каб працавалі дыаспары. То бок, ну, напрыклад, я вам скажу, ось ва Вроцлаве украінцы пабудавалі, адрэстаўрыравалі 6 шматпавярховікаў пад хостэлы. То бок, это праца дыаспары. То бок, там меньшие цены, там все как бы, ну, вы понимаете, про что я кажу. А белорусу куда пойти? В какой-то непонятный особняк на 7 человек или там на 10? Тут просто, тут видно, ну, как бы масштабно. И, ну, працуюць яны. А у нас атрымоўваецца, что все эти оппозиционеры атрымоўвалі гранты 30 гадоў, и по факту ничего няма. Никакого ни белорусского дома, там, никакого хостела, вообще ничего нет. Никакой такой... Беларускі дом ёсць в Варшаве, дарэчы, ён збудаваны не дзякуючы, а насуперак всім тым дзеячам беларускай палітыкі, палітычнай міграцыі, але в Літве, наколькі я ведаю, ёсць таксама. Але, Сергей, Нет, тут я маю пад увагай... Ну, окей. Я маю пад увагай беларускі дом, 9-этажку, понимаете, для белорусов. В этом sense. Вот это. Вы сказали ключевое слово. Украинцы побудовали. То есть не хтосьці украінцам пабудавал, а украінцы самі пабудавалі. Они зрабілі. Я скажу, што у гэтым сэнсе ёсць вельмі добры паказальны прыклад беларускай дыяспары паваеннай в тых же Злучаных Штатах. Вы ведаеце, што тут ёсць беларускія цэнтры, беларускія цэрквы, беларускія школкі дагэтуль яшчэ існуюць. Вось, все яшчэ ёсць беларускія школкі, дзе дзеці вывучаюць беларускую мову, беларускую гісторыю. Вы думаете, гэта хто? Американская держава-то все дала, что ли? Гэта самі беларусы. Я знаёмы з тымі людзьмі, якія яшчэ бачылі гэта на свае вочы.
Калі люди, приехавшие после войны, разбитые, жабрацкие, якіх выкинули з краіны, тым не менш скидываліся, куплялі участак, будавалі сваімі сіламі царкву ці культурніцкі цэнтр, і гэтым да сённяшняга дня беларусы карыстаюцца в Амерыцы. То бок гэта все в наших з вами сябры руках. Але про беларускую солидарность в эмиграции, ну давайте не будем про кепские речи, потому что мы все ведаем, что такое белорусская солидарность и что такое белорусская миграция, что с белоруса копейку не выдушишь на нейкую громадскую дзейнасць. Заўсёды знойдется 10 тысяч прычынаў. Не, ну я вам могу возразить, что белорусы вельмі моцна дапамагали заўсёды палітвязням, собирали сборы, закрывали и вообще просто донатят просто как не в себя. То бок я с вами не могу. Яны просто не бачаць... На такие рэчы, так, гэта ўжо вялікі здруг пасля 20-го года на такие рэчы, так, сбор реально собрать. Але вось на беларускі дом, на беларускую школу, ну паспрабуйце собрать. Ну, вы ж глядзіце, беларусы такія людзі, да і ўвогуле все людзі такія, што яны не фінансуюць нічога, калі не бачаць сэнсу. Вось у чым справа. А тут ты не побачыш сэнсу, калі ты не фінансуеш. То есть каб побачыць сэнс, трэба побачыць вынік. Дзеля того, каб побачыць вынік, трэба вкласціся туды спачатку. Ну, людзям жа яны дапамагаюць. Ну, людям же яны дапамагаюць, он бярэ там 100-200 евро кидает палізняволенаму, дапамагае там камусьці на аперацыю. Яму ж таксама з гэтага ніякага прыбытку няма, але ж ён дапамагае, то бок ён бачыць у гэтым сэнс. Сергей, я беларускую міграцыю бачу з 2007 года. Я вам скажу, что пасля 20-го года гэта сапраўды магутны здвиг в правильный рух, потому что до 20-го года нават такие сборы были немагчымыя. Это ўжо прагрэс. То есть я з аднаго боку беларускую міграцыю крытыкую, потому что я думаю, вы згадзіцеся, ёсць за што ее крытыкаваць. Не толькі палітычную міграцыю, але прынцыпе беларускую міграцыю, але з іншага боку адзначаю, так сапраўды гэта вялікі рух, зрух наперад, то есть што людзі навучыліся скідацца на пацярпелых, на людзей, якія выкінутыя, потому что з'явілася да пэўнай ступені салідарнасць. Гэта все яшчэ не той узровень, які дэманструюць іншыя дыяспоры, іншых народаў сусвету, але гэта ўжо магутны крок наперад. Нам трэба рухацца далей в гэтым кірунку. Ладно, скажите, калі ласка, в вашей доктрыне, да, палітычнай, в вашем этом, то, что вы прапануеце, я не убачыў у гэтай карціне месца беларускай нацыянальнай ідэі. Можа, я там плохо чытаў? Наколькі для вас увогуле гэта цэнтральная рэч, галоўная, или ввогуле не галоўная нацыянальная ідэя? Таму што, ну, калі яе няма, то ўсё астатняе, ну, на мой погляд, оно такое не аб чым. Сергей, я с 99-го года официально з'яўляюся сябрам партыі БНФ. Безумоўна, для мяне беларуская нацыянальная ідэя гэта нешта вельмі важнае, вельмі істотнае, тому што я гэтаму прысвяціў практычна все сваё свядомае жыццё. Праблема ў іншым, што беларускую нацыянальную ідэю ніхто не можа сфармуляваць. І я думаю, што мы б взяли на себе занадта шмат, каб нас 12 чалавек брали на себе працу фармуляваць беларускую нацыянальную ідэю. Але што я дакладна абяцаю, чаго буду дабівацца, і я думаю, мои калегі мяне падтрымаюць, што мы будзем дабівацца того, каб каардынацыйнай радзе ішла праца над фармаваннем на беларускай нацыянальнай ідэі. Гэта праца не на год, не на два. Это досыць цяжкая і павольная і вельмі моцная праца. І не мы адны з гэтым сутыкаемся. Такую самую ідэю спрабую сфармуляваць Лукашенко. І паглядзіце, колькі гадоў яны фармулююць так званую беларускую ідэалогію. І яны не могуць яе сфармуляваць, таму што гэта сур'ёзная інтэлектуальная праца. Гэта не 10, не 20, не 100 чалавек павінны эту працу рабіць. Гэта працэс, які павінен развівацца. Я, безумоўна, лічу, што мы павінны над гэтым працаваць. Але чаму ў нашай праграме няма гэтага? Таму што мы не можам сфармуляваць гэта так, каб гэта было прынята грамадствам. Юрась, я крышечку тупануў, я вам плохо сказал. Я меў пад увагай мову, культуру, ідэнтычнасць беларускую і нацыянальны інтарэс. А я сказал ідэю, да, я згодны, ідэя гэта вельмі размытая рэч, там згодна. А вось нацыянальны інтарэс, ідэнтычнасць. Нацыянальны інтарэс Беларусі ў тым, каб разбурыць сістэму закладніцтва Беларусі, дзеля того, каб вярнуць суб'ектнасць беларускай дзяржаве. Без гэтага гаварыць пра мову, культуру, адукацыю, навуку і все астатняе не мае ніякага сэнсу.
Потому что мы павінны пачынаць з падмурка, мы павінны будаваць нашу незалежнасць. На сённяшні дзень Беларусь згубіла практычна міжнародную суб'ектнасць. То есть у нас ніхто Беларусь не разглядае самастойную ігру. Гэта памылка. І да таго часу, пакуль мы не пераломім гэтую сітуацыю, мы можам колькі заўгодна разоў гаварыць пра нацыянальную ідэю, пра беларускую мову, культуру. Зрэшты рэшт, я сам беларускамоўны, то есть мы тых, хто знаёмы з нашай сям'ёй, вы ведаюць, што мы гаворым па-беларуску ў сям'і кожны дзень. Гэта я лічу, што гэта найлепшы внёсак, то есть фармаваць і клапаціцца пра мову, культуру, навуку, адукацыю і так далей трэба пачынаючы з сябе. Трэба пачаць ужываць гэтую мову ў штодзённым побыце. А астатняе все будзе тады, калі Беларусь будзе незалежнай. Окей, Юрась, апошняе пытанне, а потым пытанні гледачоў, окей? Вы кажаце, вот, што вы там хуткіх рашэнняў простых не абяцаеце, окей. Тады па якіх канкрэтных вынікаў праз год там ці праз 2 людзі павінны зразумець, што вы не проста уліліся ў старую бяссільную канструкцыю Координацыйнай рады. Што будзе доказам, што вы яе змянілі? Што будзе доказам вашай працы? То, што вы перамаглі? Доказам нашай працы, эфектыўнасці нашай працы будзе то, што Координацыйная рада перастане быць рытуальнай і стане органам, дзе адбываюцца вострыя палітычныя дыскусіі, дзе прымаюцца палітычныя рашэнні, і гэтыя палітычныя рашэнні выконваюцца не толькі чальцамі Координацыйнай рады, але і аб'яднаным пераходным кабінетам, НАУ і офісам Святланы Ціхановскай. Калі мы гэтага не даб'емся, значыць, марна мы папрацавалі. Але я лічу, што гэта той мінімум, які мы дакладна можам і павінны дабівацца. Без гэтага, сапраўды, Сергей, я абсолютно з вами згодны, існаванне Координацыйнай рады пазбаўлена сэнсу. Гэта проста карга-культ. То есть мы робім выгляд, што у нас вось тут дэмакраты, гледачам просто в двух словах, что такое карга-культ. Это после Другой сусветнай войны на выспах Тихоокеанских з'явилась такая з'ява карга-культ, потому что там жили люди стагоддзямі, практычна в каменном стагоддзі, то есть в каменном веку, то есть яны не мелі ні тэхнікі, ні арудзій працы, ні тым больш доступа до сучасных там тэхналогій. Тут падчас войны высадзіліся амерыканскія войскі, яны там привезли там кока-колу, вопратку, машины, там самолеты нейкія лёталі, да, і вось тубыльцы, яны як простыя людзі, яны вырашылі, што гэта все, не можа просто чалавек, звычайны чалавек это все стварыць, это все боги прыслалі. Вось это птушки приземляются, вот это боги посылают все эти товары, а белые, они такие нехорошие, но все эти товары себе забирают и с тубыльцами не делятся. И когда американские войска сошли, они, конечно, все с собой это позабирали, тубыльцы пошли будовать, что называется, гаўна і палак аэродрома, то есть они бачат самолеты, десь там лётаюць, і вось яны зразумелі, што дзеля того, каб самолет тут приземліўся, трэба збудаваць аэродром. Вот яны выкладалі за это бабуку палак аэродром. Тут сидел тубылец в таких наушниках скакался, то есть там говорил там Альфа 35, тут взлетная полоса такая-то, приземляйтесь. И все чакали, что это самолету прилететь. И не прилететь. Потому что это то, что называется ритуал, это то, что называется карга-культ. Вось без конкретных решений, без конкретной працы, без конкретных палітычных дыскусіяў, Координацыйная рада это вот такі самы карга-культ. То есть это спроба показать, что это парламент, калі гэта парламентом не з'яўляецца. Потому что, як там казали, что парламент это не место для дыскусій, так то Координацыйная рада павінна быць месца для вострых дыскусій. Ну окей. Так у нас рубрика «Вожик-патрыёт». Ведаеце яго, Юрась, нет? Не, Вожик-патрыёт не знаёмы. А это какой-то проплаченный чел, который ходит по всем Белсатам, Еврорадио, задает правильные вопросы Лукашуку. А Лукашук, а вот что написал Ёжик Патріот. Ну, я как бы стебусь, это у нас будет зараз размова. Читаем комментары, какие есть пытания. Тын-тын-тын-тын-тын-тын-тын. Звук хорошо. Так, сябры, я спадзяюся, вы писали пытанне, потому что я вось... Так, вот Кисляк постоянно очень активен, но он деструктивен. Это Кисляк деструктивен, ці Зянкович деструктивен? Нет, Кисляк.
Готов ли Зинкович? Нет, он просто как бы он хороший хлопец, но он помешан как бы, что надо всех милиционеров убивать. Готов ли Зинкович лично участвовать в нейтрализации банды? Можете ему не отвечать. Так, А что? я что робил в 21 году? Ну вот как бы вас как бы оценивают зрители. Ружовый пони яшчэ один. Ну вы не крыўдуйце, просто ну типа как бы у меня тут на эфиры, ну Самое смешное, Сергей, что термин "ружовые пони" в дачыненні да наших гэтых прыхільнікаў лёгкіх зменаў запустил я и Шигельский в нашем стриме «Сиреневенький бесперспективняк». Это наш мем «Ружовый пони». ну ось Ну, вас дзякуй, что вернули как бы мне так. считают. Так, Юрась, чему Федута против вас говорил на интервью? Вот я это не Что смотрю. там Федута сказал супраць мяне на інтэрв'ю? Я нешта нават прапусціў, відаць. Я ўважліва чытаю інтэрв'ю Федуты, але нічога такого не заўважыў. Больш таго, мы, як правіла, з Федутам спісваемся ці тэлефаноўваемся, і калі ёсць нейкія пытанні, мы адкрыта это абмяркоўваем. Калі там Вот. штосьці Федута сказала супраць шэрсці, ну, відаць, калі я нідзе не... Ну, магчыма, там штосьці мела пад сабой асновы. Потому что Не, ну, у нас ну сходу был... вы ж за Федуту не отказываете, это треба пытаться у Федуты, ну, перадусім, как Так, бы, так. ну, Ну, у нас с да. Федутом нормальный працоўны контакт. То есть у нас, больше того, у нас во всей нашей группе мы все захавали паміж собой адносіны. Мы не рассварылись. На жаль, ён не захацеў прыйсці на размову со мной. Шкада, цікавы собеседник. Цікава, так, Да. згодна. Вельмі інтэлігентна, вельмі разумны чалавек, так. Нет, конечно, разумно. Легитимность – это соблюдение процедуры. Количество говорит лишь о заинтересованности людей. Можете не отвечать, это я просто читаю, вот, что люди пишут. Так, чему не вырашена проблема, не понял. За Кабанчука можно голосовать, за Забугу, за Козлова, за Щегельского. Ну, это тоже кисляк, он сейчас назвал всех силовиков. Но, кстати, вот как вы относитесь, это мое пытание, такое, ну, на лайте, как вы относитесь до того, что у белорусской оппозиции, ну, типа, сярод лідараў, яе ўзначальвае былы чыноўнік Лукашенко, які 25 гадоў служыў і меў все фішкі. Значит, яшчэ адзін, у яго бацька зараз працуе там начальнікам ЖКХ ў Лідзе. Брухан, той працаваў, карацей, куды ни капні, альбо менты, альбо чыноўнікі. І я хочу падкрэсліць, яны усе не то, что там, я разумею, можна пераканацца, да, сказаць, во, Лукашенко, но яны все нейкім дзіўным чынам сядзяць на зарплатах, на грантах, и зноўку нами, ну, как бы, типа над нами, да, то бок там над нами были менты и чиновники, и тут то и самое, только яны крышечку такие, ну, час мы уже демократию будуем. Сергей, я скажу так, что, ну вот давайте уявим себе ситуацию, что мы на некий там, не ведаю, на белом коне, на шале со Светланой Георгиевной верхом на танку въехали в Беларусь, взяли уладу неким чудом, да, и мы вырашили всех, кто працаваў на Лукашенку, что называется, отпомстить им. Мы их всех звонили всех чиновников, звонили всех ментов, звонили всех продажных суддзяў, прокуроров, всех разогнали, да. Скажите, калі ласка, что у нас будет тады с державой? Юрась, пытание не про гэта. Я просто, как вы ставитесь до того, что там были у Лукашенко менты, и тут мы пришли, и тут опять... Воджу, что, послухайте, Не. это люди, які маюць досвід державного кіравання. Ні у вас, ні у мяне такого досвіда нема. Ну, у меня есть, але вельмі абмежаваны такі досвід. То есть мы без іх все равно никуда не денемся. То есть так ці інакш мы павінны захаваць чыноўнікаў, мы павінны захаваць тых же ментоў, дзеля того, каб элементарна парадак на вуліцах быў, каб не было бандытызму. І тое, што яны удзельнічаюць зараз в апозіцыйных структурах за мяжой, я лічу, што это до пэўнай ступені это станоўчы знак, потому что гэта досвід дзяржаўнага кіравання, то есть тое, чаго нам не хапае катастрафічна.
Вось. І яны прыносяць яго, аддаюць нам на нашу карысць, яны працуюць разам з намі. Я лічу, што это можна цаніць, трэба цаніць. А што да кожнай канкрэтнай фігуры, то трэба кожную канкрэтную фігуру тады і разбіраць. То есть, якія ў яе плюсы, якія мінусы, ці гэты канкрэтны чалавек не запляміў сябе настолькі, што з ім ввогуле нельга далей мець справу. Вось. Але сам працэс, то есть мы нікуды не дзенемся. То есть все роўна тыя самыя чыноўнікі, яны пры дэмакратыі будуць таксама кіраваць, як і сённяшні дзень. Зноў-таки, вяртаючись до той же Польши, поглядите, например, Польшу. Все застались в кабинетах, только шильды поменяли. Иначе это развал державы, может, это пригоже, але это реально развал державного механизма, и это просто анархия, причем не в том sensie, как анархисты наши вкладываются, а это анархия в кепском sensie, что это просто хаос внутри краины. Ну, послухайте, а так, что не хаос, то бок люди працавали на этого, на Лукашенку, а сейчас яны такие типа сбудуют демократию. Вы, ну, понимаете, у меня тут когнитивный диссонанс. Как это мы так? можем говорить про то, что яны не мусяць займаць ключавыя пасады, але то есть, ну, зноў-таки крышачку прыклад з дзяржаўнага кіравання, то есть можа меняться верхушка, можа меняться урад, але чыноўніцкая структура, незалежна от того, какая партия кіруе, в любой краіне она застаецца тая самая, застаецца вот эта каста професійных чыноўнікаў. То есть мы можем ставить пытанне, гэта слушнае пытанне, что люди, якія запляміліся супрацоўніцтва з Лукашызмам, з Лукашенко, яны не павінны займаць топ-пасады, але сярэдні ўзровень, вышэйшы сярэдні ўзровень, ніжэйшы ўзровень, у нас реально няма чым запоўніць. То есть мы калісьці, калі вось эта змова фармавалася, мы просто паспрабавалі прыкінуць, ці у нас хопіць людей, хотя бы компетентных людей, хотят занять министерские посады и посады губернаторов. И мы пришли до выснову, что у нас нема столько людей в оппозиции, якія по своих професійных якостях здольны занять этой посады. Вот. То есть кожную конкретную фигуру трэба абмяркоўваць, і магчыма іх не трэба дапускаць да вышэйшых функцый. Але тое, што на нашым баку, я лічу, што гэта толькі станоўчы знак. Ну, цікаво. Латушка ўсё жыццё адслужыў Лукашенко верай і праўдай, і зараз ён кіруе дэмакратыяй за мяжой. Ну, гэта для мяне дзіўна. Просто дзіўна. Слухайте, его ж люди выбрали, зноў-таки, координацыйную раду. Ну что вы кажете, ну что выбрали? Сам же Мацкевич сказал. Голосовали за іх. Юрась, я у Мацкевіша пытаўся, у Владимира Мацкевича, як так сталася, што гэтыя людзі з'явіліся пасля 20-го года, калі я вось сидел у турме, з ниоткуда, и вось как это? А он говорит, они первые пришли, добежали, типа. Никто их не выбирал, никто их не обирал. То, что вы кажете про координаційную раду, это было уже про 4 годы. А так, выглядает так, что их назначили. Назначили ментов, Азарова, который злил план перамогу, назначили Белпол, назначили Латушку, каб яны водили нас тут. Вынікі дзе? Вот вы кажете, яны управленцы. А что яны зрабілі по выніку за 5 год нашей борьбы? Что мы не можем тут документы по году атрымаць у гэтай Польши, что гэта их праца. Люди в шоке просто. Люди сами все вырашаюць. Я не оправдываю. Я ж з самого пачатку сказал, я не збіраюся выступаць адвакатам той сістэмы, якая сфармавалася. Мне яна таксама не сімпатычная. Але я крышачку зноў-таки забегаю наперад. То есть дзеля того, калі мы хочам збудаваць новую прыгожую дэмакратычную Беларусь, нам патрэбныя чыноўнікі, нам патрэбныя паліцыянты. То есть не будзе ментоў, будуць паліцыянты. Нам іх няма адкуль браць, апроч іх са старых кадраў. Тое, што сёння адбываецца, я абсолютно з вами цалкам згодны і падтрымліваю, што гэта прыстойнымі словамі называць немагчыма. І я і мои калегі, мы ідзем координацыйную раду менавіта таму, што мы не задаволеныя гэтым. Калі хтосьці з наших гледачоў таксама гэтым не задаволены, я прашу, прыйдзіце, падтрымайце нас, дайце нам магчымасць данесці вашу думку, дайце нам магчымасць зламаць тую сістэму, якая працуе неправільна, дайце магчымасць збудаваць сістэму, якая яна павінна працаваць, прынамсі так, як мы это бачым. Без этого мы можем ходить еще обураться еще 5 годов. Вот то, что там Латушка, там еще хтосьці там ходить, вось яны робяць што хочуць. Для іх асабіста вынік ёсць. Яны сабе прыбілі фінансаванне, яны сидзяць в добрых кабінетах, на добрых заробках. То есть то, что вы хотели, яны добіліся. Ці зрабілі яны штосьці большее, ну гэта в тым ліку, выбачайце, гэта наша праблема, потому что мы з іх не патрабавалі, каб яны працавалі для нас. Ось, і рабілі для звычайнай грамадзян Беларусі. А вы разумеете, что вы зараз со своим списом идете против ментов и чиновников? То же самое, как в Беларуси.
которые сидят на нормальных местах, захапілі фінансаванне і думаць не думаюць пра беларускую ідэнтычнасць, пра беларусаў, пра тых, хто тут церпіць. Это тое самае Абсолютно атрымалася. гэта абсолютно гэта ўсведамляю. То есть Все, окей, мы окей. лічым наш спіс апазіцыйным, што да гэтай існуючай на сённяшні дзень структуры. Ё- Што не значыць, што калі па выніках выбараў складзецца такая сітуацыя, што нам трэба з імі будзе дамаўляцца, гэта не значыць, што я не пойду з імі дамаўляцца, потому што гэта воля выбаршчыкаў. То есть не я вызначаю. Я бы хацеў, можа, каб мы занялі все 80 месяцаў, такія все хорошие палітычныя зняволеныя, там бойцы каліноўцы, там і все астатнія. Але ну я усведамляю, што так не будзе. І хутчэй за ўсё нам прыйдзецца ісці з імі дамаўляцца. А дамаўляцца гэта таксама навука, это таксама трэба ўмець. І трэба шукаць кампрамісы паміж інтарэсамі розных групаў. Прыйдзецца так рабіць. Мы ніадкуды ад гэтага не дзенецца. І з былымі лукашыстамі, калі зменіцца ўлада ў Беларусі, нам таксама прыйдзецца дамаўляцца. Нікуды мы не падзенемся. Юрась, жесткий вопрос. Сергей, так, один вопрос Юрасю, и мы поймем, юрист он или многоточие. Вопрос. Является ли КР легитимным органом и то, чем она занимается? Является ли это легитимным? Можете коротко сказать. Коротко на это немагчыма адказаць, потому что спачатку трэба спытацца у чалавека, што ён разумее па словам легітимны. Легитимный, законный. Вельмі шмат. Ну, является ли Координационная Рада законным легитимным органом, который представляет белорусов? С пункту гледжання чаго? С пункту гледжання беларускай дзяржавы яна незаконна, нелегітымная арганізавана злачынная групоўка. Угу. А з другога кропкі гледжання? Мне падабаецца такое вызначэнне легітымнасці. То есть легітымнасць гэта адказ на пытанне, чаму мы павінны іх слухацца. То есть чему мы вось этого человека, то есть человек легитимный тогда, когда мы можем отказать, мы его слухаемся тому, что, и далее мы подвозим, то есть тому, что он перемог на выборах, те, коли это монархия, то значит тому, что он помазанник Божий, те, коли он это диктатор, тому, что за им сила, то есть мы слухаемся. И в этом сенсе Координационная Рада мае пэўную ступень легитимности, потому что ее решение до пэўнай ступені выконваюцца, то есть тымі ж наук, пераходным камітэтам офіса Светланы Ціхановскай, і нават тое, што мы тут сидзім зараз з вами і абмяркоўваем Координационную Раду, гэта таксама праява легітымнасці. То есть каб яна была нелегітымная і нікому не цікавая, мы про гэта зараз бы не гаварылі. Ну не зусім так. А якія рашэнні выконвала, напрыклад? Я что-то не, вы так меня поразили в самую голову. Якія рашэнні Координационной Рады выконвал Латушка или Координационная Рада? Выказываю глубокую заклопошенность з нагоды там чего. Ну там, понятно, Венесуэла, Чернобыль, так. Венесуэла и все остальное, так. Зинкович то, прав. Что Координационная Рада приймала, то и он выконывал. Зинкович прав, позор блогеру, ну то есть мне. Позор Петрухину. Блин, ёкарный бабай. Як мы это переживем? Так, ладно, так. Так, я просто сейчас пробегаю глазами. Так, а коли Латушку будете перевыбирать, и он будет пожитёво сидеть? Так, это... Так. Давайте спочатку Координаційну Раду выберем, да. Ну, я не ведаю. Я, напрыклад, не заахвочваю людзей прымаць удзел у выбарах, таму што я лічу, што это профанация полная. И все здесь настолько заскорузло, что... Так, за него можно голосовать. Это про вас пишут. Опыта набрался. Фактически он один из немногих, кто имеет опыт подготовки госпереворота. Лукашенко сбросить не получилось, но Тихановскую сбросит. Она в тюрьму не посадит. Это, наверное, с вашей группы поддержки кто-то, не? Не ведаю. Шчыра кажучы, на месца Светланы Ціхановскай я не претендую. Я бы не хотел быть на этом месте. Калі хтосьці жадаючы ёсць, то можем про это поговорить. А вам не здаецца, што Зянковіч прыйшоў рэанімировать Координационную Раду? Пустэша, трэба знішчыць КР і адбудаваць новы орган, які будзе работаць на карысць беларусаў. Давайте организовывать інший орган. Я не супраць. Щегельский, ага, помогал. Так. Ну, кстати, вот тут про Щегельского вы упоминали.
І зноў жа я чаму у вас пытаюся, ці разабрались вы з тым, што адбываецца, таму што тут как бы спадар Щегельскі, ну, сами узнаете, я тут не буду казать там, ну, тут вот пишут про него, не делайте себе пиар на помощи в Украине, там, ну, такое как бы. Он-то, понятно, фигура медийная, но он где-то последние Не годишко... зразумеў, гэта кепска то, што дапамога Украіне, аказваецца, ці кепска то, што піар робіць да гэтага? Ну, нет, тут справа ў тым, што я думаю, што да яго ёсць шмат пытанняў да Шыгельскага. Мы па-за эфірам гэта абмяркуем, если Пытанне ёсць захочаце. да ўсіх, пытанне няма толькі да Не, тых, хто нічога не робіць. ну, не, ну слухайте, это понятно. Это понятно, что пытанне. Так, дзякуй за донат, Виталий, дзякуй за донат. Василина, дзякуй за донат таксама. Так. Придя на этот шабаш, это означает придать легитимность людям, которые себя дискредитировали. Юрась, я вам просто скажу, что вы ж павінны разумець, что у кожнага там блогера, у кожнага ёсць как бы ну, свои гледачы, так? То бок, а это атрымоўваецца тыя, хто не ведаю, стаяць яны там со мной, ну яны ім цікава то, што ім цікава тут, і таму і гэта как бы определенный накірунак мыслей, то бок тут собираются ну, как бы однодумцы, да? Вось, і таму как Людзі бы тут стомленыя, расчараваны. не-не-не, нет, Я думаю, што аўдыторыя не то, такая что асабіста. просто критичный, и тому тут вельми шмат. Вот, кстати, Щегельский поддерживал Ваниша и Миколу, которые развалили ПКК. Вот. Ну вот, Зинкович нас пытается ввести в заблуждение, мягко говоря. То, что Щегельский Сергей, шчыра поддерживал... кажучы, лезці ў разборкі паміж добраахвотнікамі в Украіне, гэта просто... Спадар Юрась, я просто... Паміж собой самі разбираются. Проехали. Просто он у вас в списке, и его тут поэтому взгадывают. Ничего такого. Привитание з Юты. Так. Мы тут близко, мы в Неваде зараз, так. Так. Демшиза, так. Ну, в принципе, новые... Так, ну, не вижу как бы пытанняў. Не вижу пытанняў так збольша. А выход які? Вот, ну, вось пытанне. А выход які? КР захапілі махляры. Не змагаемся з імі, а расшараваліся і сепарыраваліся ад беларускасці. Ну, так, не очень Які понял я выход? его. Выбирайте людей, якія вам падабаюцца. Придите, проголосуйте за людей, якія вам падабаюцца в Координационную раду. Ну, Вот, не. меняйте склад Координационной Ну, рады. смотрите, окей, даже вот раз взять так. А как? А за кого проголосовать? Калі по списам За голосуют? белорусудзеянне. Не-не-не, За чакайте. белорусудзеянне голосуйте. Калі по списам ідзе галасаванне, за кого голосовать? Вы ж разумеете, что калі ідзе галасаванне по списам, да, ставятся там две фигуры, ну, напрыклад, там кто? Турарбекова там, да, или Прокопьев, Егоров, и там набирается там целый хвост, целый вагон непонятно кого, а потом Турарбекова уходит, и блок возглавляет той, кому гэта было патрэбна. То есть, понимаете, то есть, калі б галасаваць за конкретнага чалавека, напрыклад, Юрай Зінковіч, Сергей Пятрухин, конкретный человек. А калі галасаваць за гэты вагон людзей, дзе 2-3 публічныя фігуры вядомыя, а астатнія невядома хто, згадзіцеся, у беларускай палітычнай традыцыі такога ніколі не было. І гэта просто навязанная спонсорами, как сказал Усов, такая вот, ну, скажем так, мерапрыемства. Мы вам платим грошы, вось мы хотим, чтобы было как у Европе, гендер жаночы. І вось гэтая Я тэма... не згодны з ацэнкай такой ж спадара Вусова, хаця вельмі паважаю яго як выдатнага эксперта. Гэта асаблівасці прапарцыйнай сістэмы. То есть гэта нормально, што ў парламенце ці пратапарламент, так зараз называецца Координацыйная рада, прысутнічаюць як людзі шырока вядомыя, так і людзі, якія прыйшлі туды, каб набрацца вопыту. Возьмем той же ж брытанскі парламент, то есть там летнеафіцыйна уже некалькі стагоддзяў ёсць падзел на заднія лавачнікаў і пярэднія лавачнікаў. То есть на задніх лавах
сядзяць тыя, хто навічкі, ці з пляжалі сябе дзесьці і лепшым не высоўвацца, ці хто просто прыйшоў набірацца вопыту. А на пярэдніх лавах сядзяць тыя, што кіруюць краінай. Гэта нармальная з'ява. Мы не выгадаем новы клас палітычных людзей без досведу працы в таких органах, як Координаційна рада, і без іх публічнай раскруткі, дзякуючы асобам, які ўжо медычна вядомыя, да, по Фрейду гаворка, медыйна вядомыя. Вось. І я тут таксама не хаваю, то есть большасць наша спісу людзі не медыйныя, і я лічу, што адна з функцыяў нашего блока «Беларусы дзеяння» гэта выцягнуць гэтых людзей, даць ім магчымасць праявіць сябе, а там уже як яна себе праявіць, там уже паглядзім. То есть у кожнага чалавека это в яго руках. А далей на наступных выборах можа я не буду вылучацца, можа Шчыгельскі не будзе вылучацца, можа іншы медыйны персон не будуць вылучацца, а з'явяцца новыя фігуры. То есть паглядзіце, як бы мы не пляжалі Координаційную раду, але паглядзіце, колькі імёнаў мы сёння нават назвалі, якія яшчэ 2, 3, 4 гады таму нікому не былі вядомымі. Юрась, Это людзі, якія можем их любить, не любить, але гэта яны з'явіліся публічным поле, дзякуючы. Юрась, я хочу просто означить, как бы дать вам понять, что вы параўноўваеце брытанскі парламент, который мае традыцыі, і там іхнія партыі вядомы народу даўным-даўно. Гэтыя партыі себя зарэкамендавалі, і таму за іх галасуюць, калі яны ідуць спісам. А вы зараз самі кажаце, што прыйдзе многа там новых людзей, якіх ніхто не ведае. Так калі прыходзяць людзі, которых ніхто не ведае, навошта яны, хто за імі стаіць, які ў іх мандат прадстаўляць людзей, калі яны как бы Сергей, дзе мы возьмем людзей, які вядомыя, калі мы А не это даем уже людзям іншае проявляць пытанне. А это уже пытанне легітымнасці. Как это невядома? Звязана. І брытанскі парламент таксама фармаваўся калісьці таксама з малавядомых людзей. І людзі, якія да нас выбіраюцца брытанскі парламент, яны сядаюць спачатку на заднюю лаву, тому што іх ніхто не ведае. Там гэтых дэпутатаў як сабакаў нерэзаных, і конечно краіна іх не ведае. Ну, у Беларусі опыта становятся министрами, премьер-министрами. То есть каждый человек повинен расти. Ну вот еще два вопроса и будем заканчивать. Чем ваш подход в Координационном совете будет отличаться от других участников? То есть хлопец только зараз залетел. Мы уже про это, по-моему, казали. Это говорили, так. Мы про это говорили. И вось тут спрашивала, а можно спытаться, як вы в Америку приехали? Давайте вось гэтым пытаннем и закроем наш эфир. Сел на самолет и пролетел. А по яким... Я беженец, палітычны беженец. Я так. Атрымаў праз палітычны прытулак. Так як зараз большасці беларусаў в Амерыцы і практычна в Европе, то есть праз палітычны прытулак. Так, ну что, сябры, дзякуй вам за актыўнасць, дзякуй вам за лайки, дзякуй вам за донаты. 126 чалавек нас глядзела, 30 или 52 лайка, не бачу, я слепы зусім. 9 у меня зараз. 52 39? лайки, да. Сябры, 130 практычна. Юрась, я вам вельмі ўдзячны за тое, што вы прыйшлі на размову, то, што мы з вами пагаварылі, то, што вы паказалі маім гледачам, хто вы такі. Вось яны зробяць высновы, галасаваць за вас ці не галасаваць. Блізка вам. Ну, вы сказалі, што хацелі. Я вам за гэта ўдзячны, што вы патрацілі свой час, прыйшлі. Вось, дзякуй. Дзякуй, Сергей, вам за магчымасць гаварыць з вашай аўдыторыяй, таму што гэта сапраўды вельмі цікавая, складаная, але вельмі цікавая аўдыторыя. Ну і яшчэ раз падкрэслю, што я не іду ні за якімі грантамі, мне гранты даўно не патрэбныя, як і большасць маіх калегаў, таксама гранты даўно не патрэбныя ўжо. Мы ідзем дзеля того, каб зрабіць з Координаційнай рады рэальны орган, які будзе рэальна праводзіць палітычныя дыскусіі, прымаць рашэнні і настойваць на іх выкананні. І таму я тых, хто з гэтым згодны з такой праграмай, прашу падтрымаць наш спіс беларусаў дзеяння. Жыве Беларусь, да пабачэння. Я яшчэ паразмаўляю са сваімі гледачамі. Всяго вам добрага, да пабачэння. Всего лепшего. Сябры, дзякую вам за то, што былі з намі, дзякую вам за актыўнасць. Вось, я хочу звярнуцца да тых людзей, хто ідзе ў Координаційную раду, хто хоча нешта змяніць ці думае, што хоча нешта змяніць.
І запрашаю на эфіры, вы можете прэзентаваць сябе, мы паразмаўляем, пазадаём вам пытанне, вось як зараз спадару Юрасю. І тым людзям, каму гэта цікава, ну вы бачыце, глядзіць 124 чалавека, я думаю, што будет больше і больше, калі гэта будзе цікава. У любым выпадку трэба размаўляць, трэба разумець адно аднаго і как бы врубацца ў палітычныя працэсы, таму што вы ж вось кожны раз, когда я кагосьці запрашаю, да, ну таго ж, напрыклад, спадара Коласа, спадара Зянковіча, вы слухаеце, пішаце каменты, даволі трапныя каменты. Усе я не магу прачытаць. Я разумею вашу і крытыку, і ваше ўсхваленне. Ну, мы ж людзі, мы павінны размаўляць чалавечым языком. Заўтра, шаноўнае гаспадарства, будет эфір з Віталём Кондратенко. Мы будзем абмяркоўваць у радыёфармаце інфашумы тыдня. Іх было шмат. Ось. Я просто в шоке. А этот тыдзень быў такі вясёлы, такі вясёлы. Насамрэч вельмі грустны, сумны. Вось. Ну і на гэтым я с вами, сябры, развітваюся. Жыве Беларусь, Божа храни Амерыку. Слава Украіне, ну і нех жыве Польска.